А сёння мы з вами паразмаўляем вось пра гэтага чалавека. Гэта Давід Марголін. Давід Марголін, і сёння, калі паспеем, прыгадаем яшчэ аднаго чалавека, які звязаны з Пінскам. Таму што калі з вами казалі пра Першую сусветную вайну, мы казалі, што фронт усталяваўся па лініі Звінск-Паставы, Баранавіч і Пінск. Ну і вось мы бачым ураджэнца Пінска, Давіда Марголіна, які ў свой час быў адным з самых вядомых людзей Кіева і ўсёй Украіны. Дэпутат Кіеўскай гарадской думы, заснавальнік і управляючы общества Кіеўскай гарадской чыгункі. Ён быў тым чалавекам, якому належаў параходства на Дняпры і цукровыя заводы. Ён быў заснавальнікам кіеўскага газавага, так сказаць, суполкі і суполкі водаснабжэння горада Кіева. Марголіна, як казалі, пісалі нават у газетах таго часу, Марголіна абажалі, Марголіна ненавідзелі, Марголіна баяліся. Марголін скупіў святы Кіеў, крычалі тыя, хто яго ненавідзеў. Марголін надзея эканомікі Украіны, казалі ў адказ тыя, хто лічыў яго цудам і шчасцю для Кіева. І, у прынцыпе, вельмі шмат размоў у Кіеве пачатку канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя сводзіліся к прозвішчу Марголіна. Ну, вернемся с вами у 1850 год, май, 18 мая, між іншым, это было учора, да? У Пінску было жарко. Як пісалі ў той час, было жарко, па 30 градусаў, і над вялікай сінагогай Пінска, прабачце, пісалі, што аблокі проста остановіліся, быццам паруснікі, да, якія былі нацягнуты брезентам, такія пухлыя воблакі ў выглядзе такіх ветразяў, паруснікаў па-рускі. І Сімха Марголін маліўся ў гэтай сінагогі, ён прасіў Всевышняга аб тым, каб роды жонкі Эстэр адбыліся лёгкія і ўсё прайшло добра. Ну, таму што сярэдзіна 19 стагоддзя шмат чаго што магло быць. І падчас малітвы ў сінагогу прыбег старэйшы сын Марголіна Зэлік і вельмі громка пракрычаў, што у яго нарадзіўся брат. На 8-й дзень жыцця гэтага хлопчыка назвалі біблейскім прозвішчам Давід, і жыццё Давіда маленькага пакацілася па накатанай дарозе. Таму што бацькі думалі, хацелі бачыць сына ці тым чалавекам, які працягне сямейны бізнес, ці равінам, ці знатаком Талмуда. У прынцыпе, такая традыцыйная, да? Выбраць з 3 накірункаў, кім будзе твой сын. Пасля заканчэння хедера Давід паступае ў ешыву, дзе вельмі глыбока вывучае Танах і Талмуд. Бацька Давіда, Сімха Марголін, быў вельмі такім багатым купцом і быў вядомым чалавекам у пінскай абшчыне. І хаця ў родзе Сімхі Марголіна і яго жонкі Эстэр не было ні вучоных, ні равінаў, але ў сям'і быў вельмі такі вялікая цікавасць да вучобы, да старажытнагабрэйскай літаратуры. У сям'і добра ведалі Тору і Талмуд, і гэта была традыцыя і сям'і Марголіных, і сям'і мамы Эстэр. Ужо калі Давід вучыўся, настаўнікі заўважылі, што ў хлопчыка ёсць здольнасці. Ён вельмі любіў чытаць. І трэба сказаць, што вось гэтае чытанне было для яго заняткам, якому ён мог надзяляць вельмі шмат часу, і бацькі таксама у ім гэта падмацоўвалі. І Давід вельмі часта наведваў кніжныя магазіны і лаўкі. Зноў жа, бацькі давалі заўжды грошы на кнігі.
Я думаю, што шмат у каго ў сям'і былі такія традыцыі, да, вось купляць кнігі. Памятаеце, ідзеш на дзень народжання да свайго аднакласніка ці для сяброўкі, кніга лепшы падарунак. Кнігі, так скажем, ну, да сённяшняга часу для мяне цудоўны падарунак. І Давід, ён быў вельмі такі энергічны і настойлівы хлопчык, і дапамагае бацькі ў бізнесе, і ён быў касірам, бухгалтарам і прыказчыкам. І ён не забываў удасканальваць свае веды. У той час, калі Давід становіцца падлеткам, пачынаецца такі перыяд прамысловай рэвалюцыі, і вось гэтая прамысловая рэвалюцыя, яна карэнным чынам мяняе жыцці шмат якіх людзей. Ну, яму было колькі ў 61 годзе, ну, 11 гадоў, калі было адменена прыгоннае права і вось такая вольніца, да, буржуазныя рэформы. І калі яму спаўняецца 18 гадоў, Давід пакідае Пінск і пераязджае ў Кіеў. І тут я вам хочу сказаць такая цікавая рэч, якая характарызуе яго характар. Ён мог спакойна застацца ў Пінску, дзе ў яго сям'і быў ужо такі налажаны бізнес, дзе, у прынцыпе, ўсё добра. Ну, ёсць старэйшы сын, старэйшы брат, да, вось яго Зэлік, але, у прынцыпе, Давід Марголін пераязджае ў Кіеў, каб пачаць сваю працоўную дзейнасць. І ён пачынае працу ў Кіеве працай на рынку. Ну, пакуль што да Парыжа мы не набіраецца праца на рынку. Ён становіцца тым чалавекам, які заварочвае рыбу, які выстаўляе гародніну і фрукты на галіцкам, гэта жыдоўскі рынак, у Кіеве. То есть ён хлопчык заможнай сям'і, якая жыве ў Пінску добра. Хлопчык, які прывык да пэўнага камфорту, які магла даць заможная сям'я купца Пінска. Все ж такі гэта быў камфортны дом, гэта было камфортнае жыллё, гэта сітуацыя не клапаціцца, колькі ў цябе грошай, у прынцыпе, да. Ён прыязджае ў Кіеў, пачынае з самых-самых нізоў. І ён не той чалавек, які кажа: «Ох, не, я гэта рабіць не буду, гэта ніжэй, так скажем, майго, так скажем, достоинства, што я буду тут рыбу заварочваць, буду тут хлопчыкам на пабегушках, да, там хлопчыкам на рассылке». Ну і потым ён становіцца рассыльным у фінансавай канторы аднаго з аддзялений Кіеўскага камерцыйнага банка. Ну, а потым яго заўважаюць яго шустрасць і розум, і ён становіцца прыказчыкам у даволі такой буйной гандлёвай фірме «Кіеўскія гандлёвыя рады» на Падоле. І потым ён становіцца упраўляючым вось гэтых кіеўскіх гандлёвых радоў на Падоле. Ну, я думаю, хто цікавіцца гісторыяй Кіева, ці, можа, з нас ёсць тут хто і жыў у Кіеве, ў краіне, той ведае, што Падол – гэта, у прынцыпе, тая частка Кіева, дзе даволі шмат, вялікі адсотак быў габрэйскага насельніцтва. Вось гэта, ведаеце, у жыцці чалавека вельмі шмат што адыгрывае выпадак. Такі выпадак здараецца і з Давідам, таму што адзін з яго дальніх родных, Іосым Фельдман, ведаў гаспадара, да, вось гэтых кіеўскіх гандлёвых радоў. І ён выпадкова сустрэў Давіда, таму што ён уже, так скажем, быў рассыльным у гэтым гандлёвым доме. І ён сказаў, што свайму гэтаму сябру, гаспадару гэтага дома, што ой, я тут сустрэў свайго дальняга роднага, хлопчык, 20 гадоў, такі здольны хлопчык, можа, так скажем, ну, прыглядзецца да
яго, і у прынцыпе, што з яго можа атрымацца толк. Ну, а далей Давід пацвердзіў вельмі простую истину. Верите, везет тому, кто сам везет. Есть такая прымаўка. Давід за вельмі кароткі час вывучыў некалькі еўрапейскіх моў. Гэта англійскую, французскую і іспанскую. І гэтыя мовы дапамагаюць наладжваць даволі такія деловые контакты с замежными предпрымальнікамі. І у 1872 годзе, ему 22 гады, кіраўнікі фірмы заключили гандлёвае пагадненне з італьянскай фірмай Палацыо на тое, што італьянцы будуць пастаўляць верхнюю вопратку для дзяцей і жанчын. І дальнавідны Давід пачаў вывучаць італьянскую мову. Ну і вось 23 гады хлопцу. Літаральна за некалькі дзён да Пэсаха яго выклікае гаспадар і кажа: «Давід, я полагаю, что ты больше подыходишь на роль представника моей фирмы у Европе. Тому, калі ласка, святкуй свята, а адразу пасля свята ты отправишься у Париж». Зноў жа, до гэтага моманту Давід французскую мову ўжо вывучыў. Ну, настолькі, каб весці деловые контакты, да, вось гэтыя такія рэчы. Зноў жа 23 гады чалавеку. Прабудзе ён там 2 гады і вяртаецца ў Кіеў і становіцца управляючым цаглянага завода Якова Бернера. На гэтым заводзе працуе 400 рабочих. Вытворчасць цэглы была ручная, архаічная, і гліну для цэглы месілі коні, якія былі запражаны ў такія спецыяльныя размінальныя телегі. Марголін, які вярнуўся з Еўропы, ўсё гэта убачыў і кажа, што не, трэба спачатку зрабіць мадэрнізацыю вытворчасці. Трэба як мага больш такіх тэхнічных навінак укараніць у гэтае прадпрыемства і наладзіць лагістыку, як і куды адпраўляць гэтую цэглу. Цэгла становіцца больш лепшай якасці, завод пачынае прыносіць вялікія прыбыткі, і гэта дазваляе чалавеку, якому 25 гадоў, стаць членам клуба дзелавой эліты Киева. І у доме равіна, у аднаго з цэнтральных сінагог Киева, Моше Цукера, Давід знаёміцца з дачкой, старэйшай дачкой вось Цукера, Розалией. И Давид пишет батькам у Пинск: «Розалия очень скромная девушка с пышными темными волосами, которая поразила меня живостью и блеском своих карих глаз и какой-то юной трепетностью. Одним словом, это женщина, которую я искал всю свою жизнь». І вось таким чынам у яго было такое цудоўнае сямейнае жыццё. Я адразу скажу, не магу паказаць, на вялікі жаль, фотаздымак сям'і, таму што я вам раскажу, як скончыўся яго лёс, можа быць, з гэтым гэта і звязана. У 1876 годзе Давід пакідае службу управляючага на цагляным заводзе для таго, каб стварыць сваё уласнае крэдытна-фінансавае прадпрыемства Давід Марголін і кампанія. У гэтую кампанію уклалі грошы сям'я Давіда і сям'я Моше Цукера, да, гэта сям'я жонкі. І вынікі першага года дзейнасці прадпрыемства показалі, што гэты тандем Марголін і Цукер вельмі удалы. Давід сумеў
правильно распарадзіцца устаўным капіталам фірмы і добра зарабіць. На чым ён зарабіў? Ён зарабіў на рачных перавозках. І ён пачаў з таго, што пачаў даваць суды і крэдыты маладым прадпрымальнікам. З такім, так скажем, я веру у вас, да? Разалія, жонка, была каталізатарам усіх яго пачынанняў і давала Давіду вельмі разумныя парады і нават магла яму паказаць, як гэта будзе добра. Аднак, што адрознівала Давіда Марголіна, маладога чалавека, якому не было яшчэ і 30 гадоў, ад усіх тых людзей, які займаўся камерцыйнай дзейнасцю, фінансавай дзейнасцю, у яго была унікальная інтуіцыя. Унікальная інтуіцыя, якая зрабіла яго вельмі такім удалым прадпрымальнікам. І вот мы бачым тут, бачыце, ён купляе дом на Падоле. Але што да гэтага? Гэта быў перыяд транспартнай такой ліхаманкі расійскай імперыі, і Давід практычна, ну давайте так, за невялікую, за невялікую такую долю скупае некалькі параходаў дніпровскага речнога параходства. І засновае першую і другую суполку параходств па рэках Дніпровска-Прыпяцкага воднага басейна. Судахоўства па Дніпру, Дзесне, Прыпяці, Сожу і Нёмана было маштабным і прыбыльным бізнесам. І на судах, якія належалі Марголіну, за год перавозілася акаля 2 мільёнаў пасажыраў, 2 мільёны пасажыраў, 50 000 тонн груза і гадавы доход гэта 1,5 мільёна рублёў. І 32 ураджэнец Пінска Давід Марголін становіцца уладальнікам велізарных капіталаў, мільёншчыкаў, і становіцца вядомым як адзін з лепшых кіраўнікоў транспартнай сеткі ва ўсім паўднёва-заходнім краі. Флот Марголіна налічвае 78 параходаў, які робяць 71% усіх перавозак. Трэба сказаць, што гэта быў яшчэ час, калі так актыўна не было чыгуначнага транспарту. І калі мы з вамі успомнім, для чаго першыя чыгункі з'явіліся, то мы вспомнім, што гэта першапачаткова для таго, каб правозіць армію, вайска. А потым грузы, а потым пасажыраў. Так вось, рачны транспарт, ён да з'яўлення шырокай сеткі чыгунак быў вельмі запатрабаваны, і нават пасля таго, як з'яўляецца чыгунка, у некаторых накірунках рачны транспарт захавае сваю важную ролю. Трэба сказаць, што Марголін, ён цягнуўся да гэтых тэхнічных цікавостак. І вось ён вырашыў, гэта не гэты параход, я яго, на жаль, не знайшла, ён вырашыў пабудаваць карабль. 40 метраў, корпус быў зроблены ў 1886 годзе, там была паравая установка магутнасцю 240 лошадиных сил, і гэта было такое дзецішча Давіда Семёновича. Праект ён носіў праўкі, маляваў эскізы і нават рабіў мадэль гэтага, скажем, судна 40-метровага з пап'е-маше. Менавіта па яго прапанове змянілі настройкі верхняй палубы, палепшылі, як сёння мы сказалі, дызайн па большасці кают, асабліва кают першага класа, зрабілі больш абцікаемую дымавую трубу,
заметную з вялікага расстаяння. І Марголіну, менавіта Марголіну, належыць ідэя пакраскі параходаў у сера-блакітны колер, у які караблі і фарбуюцца некаторыя да сённяшняга часу. І як вы думаеце, дзе будаваўся гэты параход? Канешне, у Пінску, на Пінскай судаверфі. Ну, я думаю, што вы здагадаліся, што назва гэтага судна камфортнага, шэра-голубога, да, шэра-блакітнага, таксама была Пінск. Наступае снежань 1890 года. Марголін, дэпутат гарадской думы кіеўскай, і ён кажа: слухайце, трэба ў Кіеве стварыць гарадскую железную дарогу, да, гарадскую чыгунку. Па-іншаму, это трамвай. І гэта, ну, кажуць, ну, не, гэта, што гэта такое, гэта навошта нам у горадзе такі жах, не, вы не знойдзеце нікога, хто укладзе ў гэты грошы. І Марголін кажа: а я укладу. Не пытанне. Я укладу. І ён становіцца галоўным трамвайшчыкам горада Кіева. І паколькі ён узначаліў вось гэтую, як это называлось, общество Киевской городской железной дороги, ён мог дазволіць сабе крутасць неабыкновенную. За 1,5 года без сучасных сродкаў механізацыі кіркой і лопатай пабудавалі 11 кіламетраў трамвайных шляхоў, па якім у абоіх накірунках хадзіла 8 спаренных трамвайных вагонаў. Персанальна для кіраўнікоў гэтай суполкі быў спраектирован і ў кароткія срокі ўведзены ў эксплуатацыю электрычны салон-вагон, які произвёл на жыхароў горада, як кажуць, неизгладимое впечатление. Вось як опісвае такую падзею газета «Киевлянин» 3 мая 1892 года. Я вам хочу сказать, что это был первый трамвай Российской империи. Ура! В славном городе Киеве появился второй в Европе трамвай. День 2 мая 1892 года стал для всех киевлян историческим днем. Это было так красиво, что казалось нереальным. 5000 приглашенных, ведущие представители экономических, политических, религиозных кругов, деятели искусства и культуры наблюдали за происходящим как зачарованные. Уже при своем рождении трамвай стал больше, чем новое транспортное средство. Ему предстояло стать символом победы нового над старым. Ну, я думаю, вы зразумелі, што трамвай прынёс Марголіну яшчэ больш прыбыткаў. Сумы грошай на марголінскіх кампаній раслі з такой хуткасцю, што Марголіну трэба было, так скажем, думаць, куды гэта ўкладаць. І ён звярнуў сваю увагу на цукровую прамысловасць поўдня России, на нефтяные скважины Кавказа и Каспийского моря, на машинобудаўнічую и чыгунна-ліцейную галіны европейской частки России. И паколькі его офис, калі можно так сказать, был у Киеве, и основные податки таксама осядали у Киеве. Марголін быў ініцыятарам будаўніцтва гарадской кіеўскай сістэмы водаснабжэння, устройства газовага і электрычнага асвятлення Киева. І што трэба яшчэ сказаць? Што Давід Семёнович Марголін бачыў, што галоўнае, куды трэба укладваць грошы і што фінансаваць, для того, каб развивать промысловость и Киева, и Украины, и поўдня России, гэта адукацыя.
І ён стварыў прафесійную школу на 150 вучняў. Ён займаўся, так скажем, і рэлігійнай адукацыяй. Ён пабудаваў будынак Талмуд-Торы на 420 чалавек. Ён аб'яднаў сістэму камерцыйнага адукацыі курсы школы. Вось, і такім чынам з'явіўся Кіеўскі камерцыйны інстытут. 1891 год. Капітан рускай арміі Мосін, якога мы з вами бачым, вынайшыў 7,62 мм вінтоўку, якую мы ведаем як трохлінейка. Былі зроблены такія першыя абразцы гэтай вінтоўкі, якія былі вельмі ўдала испытаны на сестрарецкім рэжымным заводзе пад Санкт-Петербургом. І вось тады Марголін звяртаецца па савету Вітта да ўрада царскай Расіі для таго, каб яму дазволілі адчыніць абсалютна новы завод у Киеве для умацавання абараназдольнасці краіны. І Марголіну далі гэты дазвол, і, як заўжды, у кароткія тэрміны Марголін пабудаваў і увёў у дзейнасць знакаміты да сённяшняга часу завод «Арсенал», які, скажем, на постсавецкай прасторы адно з лепшых і ведучых прадпрыемстваў сваёй галіны на сённяшні час. Трэба сказаць, што уклад, заслугі Марголіна былі адзначаны расійскай імперыяй, і гэта было дзіўна, таму што ён быў габрэем, не трэба гэта забываць. І ён быў узнагароджаны, вы бачыце гэтыя ардыны святога Станіслава другой степені, дэвіз «Награждая, поощряет», святой Ганны четвертой ступени, вот ён, любящий правду, благочестие и верность. Ён быў узнагароджаны таксама і замежнымі ардынамі і знакамі. Яго грудь упрыгожвала залатая медаль на Андреевской ленте пераможцы Нижегородской гандлёвай ярмаркі. Конечно, скажем, человек, які валодае таким велізарным мільённым состоянием, Давид Семенович уваходзіў у кола вядучых грамадскіх і палітычных дзеячэй Киева і па-руску юга-западна, па-беларуску паўднёва-заходняга края Расійскай імперыі. Ён быў членам рускага купецкага сабрання, дэпутатам Кіеўскай мэрыі, старшынёй рада камісій і камітэтаў. Ён быў прыраждённы дыпламат, ён быў каралём кампрамісаў, галоўным паборнікам навукі і тэхнічнага прагрэса. Ну і зноў жа кажу, менавіта дзякуючы Марголіну і з'явіўся вось гэты Кіеўскі камерцыйны інстытут, таму што спачатку Марголін адкрыў кіеўскія высшыя гандлёвыя курсы, а 12 мая 1906 года вось гэта Кіеўскі камерцыйны інстытут. І больш таго, ён спансіруе гэты інстытут, дае яму 150 тысяч рублёў. Гэта велізарныя грошы на той момант, і дабіваецца, каб у інстытуце былі адчынены два аддзяленні, ці сёння мы б сказалі факультэты, гэта эканамічны і камерцыйна-тэхнічны. Калі мы кажам аб, так скажем, палітычных поглядах Марголіна, то у той час, мы ўжо з вами казалі, у габрэйскіх колах пачала такая сістэма крэпнаць, што габрэйскае пытанне – гэта пытанне нацыянальнае. І ён павінен быць вырашаны палітычнымі формамі барацьбы, то есть прызнанне габрэйства як нацыі. І многія калегі Марголіна і па яго купецкаму, так скажем, цэху, і таварышы па працы сярод габрэйскіх арганізацый казалі, што правы габрэяў могуць быць рэалізаваны путём стварэння нацыянальна-культурнай аўтаноміі ў межах рысы
аселасці пад кіраўніцтвам габрэйскай сацыял-дэмакратычнай партыі, ну, бундаўцаў, да? І іх апаненты, у тым ліку і Марголін, яны выступалі за стварэнне самастойнага дзяржавы на спецыяльна выдзеленай для гэтай мэты тэрыторыі, дзе габрэі былі большасцю насельніцтва. І часцей за ўсё вось называецца Эрец-Ізраэль, да? Марголін не исключаў і іншыя кропкі, да, вось дзе будзе гэтая зямля, нават на тэрыторыі Расійскай імперыі, але гэта асобна. Такім чынам, Марголін быў сіяністам, і ён неаднаразова адчыняе свой сейф для сіяністаў. Аднак грошы ён даваў, але ключы ад сейфа не. Таму што ён казаў, што грошы любяць раслі. Ён не ўваходзіў у кіруючыя органы і не быў членам руху Хаавей-Цыон, аднак ён прысутнічаў на іх сходах, паседжаннях, мітынгах, і нават ён сказаў вось такія словы: «Уважаемые господа, выслушав мнение нескольких наших товарищей, считаю своим долгом сообщить, что среди наших уважаемых собратьев есть люди, по мнению которых в будущем еврейском государстве нет места строгому соблюдению предписаний нашей Торы. Хочу лишь отметить, что это коренная, если можно сказать, их методологическая ошибка. Иудаизм для них это вроде партийной программы, которую можно корректировать и трактовать так, как тебе в данный момент выгодно. Но в том-то и дело, что иудаизм не идеология. Подобные математике, законам физики и химии и другим областям человеческих знаний, он представляет собой целостное мировоззрение, построенное на основе строжайшей логики, выверенной в течение тысячелетий, и для носителей этого мировоззрения Торы законы Торы также незыблемы, как закон всемирного тяготения или таблица Менделеева. Цікавыя рассказы, апавяданні, скажем, пакінуў пра Марголіна Александр Куприн. Ён казаў, што, ну, такія цікавосткі вельмі тэхнічныя, што ў доме Марголіна, зараз у мяне картинка кудысьці збегла не туды, я вам пакажу, не ведаю, захаваўся ці зараз дом Марголіна у Киеве, што там былі нават патайныя дзверы, да? Былі патайныя дзверы, механізмы. Вось ён, так скажем, любіў вось нават у сваім доме рабіць такія тэхнічныя цікавосткі. І вось наступае Першая сусветная вайна. Наступае Першая сусветная вайна, але перад гэтым хочу сказаць, вось калі ён будаваў параходствы, да, то вось Турханаўскі востраў, і там большасць рабочых гэтага параходства былі праваслаўныя. І ён будуе для гэтых праваслаўных рабочых царкву. І вось вы бачыце фотаздымак пачатку 20-го стагоддзя, гэта вось Елізаветинская царква. Так. Помнік адчынення. Так, а тут будзе пра забойства Сталыпіна, таксама ён прысутнічаў у гэтым тэатры, але ў нас малавата часу, але хочу скончыць. І так пачынаецца Першая сусветная вайна, і мы бачым вось гэтая лінія фронта і яго любімы Пінск, які становіцца горадам, каля якога праходзіць гэтая лінія фронта. Што робіць Марголін? Марголін вельмі сталы ўжо у той час, ну, не вельмі, насколькі яму, 50 плюс 14, 64 гады. Ён вельмі балюча ўспрымае ўсё тое, што адбываецца на тэрыторыі радзімы, там, дзе жывуць яго сваякі у тым ліку. І што ён вырашае? Ён вырашае паслаць параход. Ён вырашае паслаць параход у Пінск. Гэта было даволі небяспечна. Для чаго? Для таго, каб забраць дзяцей. Вывесці з вось гэтага прыфрантавога горада дзяцей. І параход прабіваецца, і больш 180 дзяцей Марголін здолеў прывезці ў Кіеў. Калі ён прывёз гэтых дзяцей, ён браў усіх дзяцей.
незалежна ад веравызнання і нацыянальнасці. І тыя дзеці, якія былі прывезены ў Кіеў, яны сталі марголінскімі дзецьмі. Ён усіх іх апекаваў, ніхто з дзяцей, так скажам, не быў кінуты. Ён, ну, так скажам, да канца свайго жыцця апекаваўся за гэтых дзяцей. Апекаваўся за гэтых дзяцей. І ведаеце, я думаю, што вы разумееце, што ён не прыняў кастрычніцкую рэвалюцыю. Прыняў ён гэтыя звесткі вельмі балюча, таму што як фінансіст, як чалавек, які добра разумеў, то ён не прыняў, ён застаўся у Кіеве спачатку. Ён згубіў усё сваё, скажам, усю сваю маёмасць і эмігрыраваў у Германію. І памёр ён у 5 лютага 1925 года. Пахаваны ён на могілках Вайсзебена у Берліне, аднак магіла яго не захавалася. Вось вы бачыце газету бальшавіцкую, ну, гэта не 2015, там не гэтага года, але газета таксама называлася «Бальшавік». Там была вельмі такая саркастычны артыкул, што вось наконец-то аддаў Богу душу адзін з кровапійцаў Кіева, ну, карацей кажучы, туды яму і дарога. Ну, яго вядомы сын быў вельмі вядомым адвакатам, Арнольд Давідавіч Марголін. Ён ён загінуў у ДТП у Вашынгтоне ў 1956 годзе. Ён трапіў пад машыну, калі пераходзіў дарогу. Ну, вось такі знакаміты, цікавы, выбітны чалавек, малады чалавек, які быў, я так думаю, гонарам не толькі, скажам, Киева, не толькі Украіны, але мы можам з вами ганарыцца тым, што гэты чалавек быў ураджэнцам Киева. Ой, Пінска, прабачце. І ведаеце, вось яго такое сэрца вялікае, гэта вось доказ таго, што ён усё ж такі паслаў вось гэтыя факты, вось гэты параход для таго, каб вывесці дзетак з Пінска. Таму што я думаю, што ён добра разумеў, што адчуваюць перш за ўсё дзеці. Да? І цікава, што вось калі мы казалі, ну, яшчэ ў нас ёсць хвіліначка, раскажу вам такую цікавостку пра вось гэты востраў, Турханаўскі востраў. Многія называлі яго вотчынай, таму што там быў рабочы пасёлак і мастерскія, і ён там, акрамя царквы, пабудаваў яшчэ школу для дзяцей рабочых. Які бізнес не адкрываў Марголін, ён абавязкова адкрываў школы. Ці прафесійныя школы для таго, каб даваць кваліфікацыю, павышаць кваліфікацыю рабочых, і абавязкова гэта былі школы для дзяцей рабочых. Ну і супруга генерал-губернатора Киева сказали, а раз ёсць школа, а дзе ж храм? Ну і вось ён, скажем, пабудаваў ім Елізаветинскую царкву. Вельмі унікальна, да? Праваслаўны храм быў, скажем, пабудаваны на сродкі. Ну і надо сказаць, што ён вельмі любіў дзяцей. І ён параходы даваў на бясплатныя экскурсіі для дзетак. І гэта ведалі, і вельмі актыўна, трэба сказаць, гэтым карысталіся.
У Давыда Марголіна было двое сыновей. Я уже сказала про одного сына. Один был вось адвакатам, грамадскім дзеячам, а другі нарадзіўся ў 1882 годзе, але пра яго нічога невядома. Ну і зноў жа кажу, Давід Марголін валодаў ангельскай, французскай, іспанскай, італьянскай, рускай, украінскай, нямецкай, ну, акрамя сваёй роднай габрэйскай мовай. І зноў жа кажу, што казалі, што гэта быў чалавек з унікальнай інтуіцыяй. І ведаеце, колькі б ён мог яшчэ прынесці добрага, да, калі б не 1917 год. Ну і яшчэ з памежным Пінскам звязана яшчэ адна асоба, пра якую я вам ужо раскажу у наступны раз. Дзякуй вялікі. Да пабачэння.